Запрасіце старшага. Антіда падскочыла і ўтаропілася ў злосныя вочы афіцыянта, які працягваў моўчкі глядзець на яе. Так, паклічце адміністратара, а лепш капітана. Мне надакучыла ўсё гэта. Я хачу пайсці, хачу выйсці. Зараз жа спыніце гэты фарс. Паветра ў лёгкіх скончылася, і Антіда, абапершыся на стол, цяжка дыхала. Цішыня апанавала сталовай на некалькі секунд. На адно імгненне госці адцягнуліся ад талерак і паглядзелі на Антіду. Хутка забыўшыся на яе, яны працягнулі вячэраць. Толькі цяпер дзяўчына заўважыла, што ў вялікай зале з высокай столлю, за кожным сталом, якіх было болей за 20, сядзелі тоўсты мужчына са сваімі крыламі галубоў, ягоная жонка, што ўвесь час незадаволены шыпіць на мужа, і дакладная копія самой Антіды. Вунь там Антіда жавала мяса бельгійскага голуба, якім яе пачаставаў сусед. А вунь тая Антіда тыцкала відэльцам зялёную рыбу ў сваёй талерцы. Яшчэ адна Антіда радасна смяялася, а наступная паднялася з-за стала і пайшла. «Што тут адбываецца?» – залямантавала Антіда. «Спыніце гэта! Спыніце зараз жа!» Афіцыянт моцна сціснуў дзяўчыну за руку і павёў вонкі.